Рады вітаць вас. Вы тут, а значит, докладно ведаеце, што вас чакае. І гэта так, мы выпраўляемся ў традыцыйнае падарожжа па Беларусі. Сёння адлегласць досыць вялікая. Едзем у Ельскі раён на поўдзень. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. Ах, якое ж цёплае надвор'е. Ох, і цёплае. Аж лоб трашчыць. Мабыць, будзем сёння дажынаць сваю нілку. Добра, што я учора жанчын попрасіла. О, а вот яны ідуць. Вось, дзякуй, жанчынкі, вам, што вы прыйшлі. Глядзіце, якая пагода. Будзем дажынаць маю нілку. Вось і Ганна, і Маруся, сябровачкі, і кума вон ідзе, і сваха моя тут, Дякую, і що дзеткі. послухали, проходьте. Дякую, що Доброй раницы вам! Доброй раницы, жанчынки, доброй раницы. Сядайте вось на воз, попросили соседа. Да и поедем на Нилку. Поедем. Не буду уже пешки идти. Конечно, И а детки что нам с нами. надо А куда же их девать? Нехай идут у поля. Найперш спыняемся ў вёсцы Валаўск. Я адпраўляюся дазнавацца, што захавалася тут з міфічнай гістарычнай спадчыны. І разам назіраем за тутэйшым варыянтам абраду дажынкі. Ай, давай, успеваем. А все люди жито жали, а все люди жито жали. А моя шапорушка не задумливала, а моя шапорушка не задумливала. У належны час мы сустракаемся ў студыі гуказапісу. Маем на мэце пазнаёміцца з абрадавай спадчынай Ельскага раёна і, канешне, стварыць сучаснае аблічча да аднае з даўнішніх народных песень там запісаных. Сёння над гэтым будуць працаваць аранжыроўшчык Олег Леўченка і музыкі гурта «Дыска-Вокс». З імі давайце і знаёміцца. «Дыска-Вокс» – мінскі кавербэнд, выконвае музыку на любы густ, выступае на самых розных мерапрыемствах. У складзе калектыву музыкі з прафесійнай музычнай адукацыяй. Жанчынки мои сябровочки, гляньте. Ох, какое жито. Вот. Хвала Божа! Хорошее жито! Колосок гнется, об землю бьется, ядроное жито высыпается. Колос к колосу голову клонит. Правда, правда. Сухое. Жанчиночки, а кому сёлета дожинати? Ганночцы дожинать, у ее ручка счастливая, у ее нивка уродливая. Отче наш, иже еси на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, як на земле, так и на небесах. Хлеб наш насущный, дай же нам гнесь, и оставь нам долги наши, яко же мы оставляем должникам нашим. Не веди нас в свои искушения, и избавь нас от лукавого, ибо царствие Твое, слава и сила, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благослови, Боже, эту нивку дожать. Бог благословит. Благослови, Боже, эту нивку дожать. Бог благословит. Благослови, Боже, эту нивку дожать. Бог благословит. Жанчынки, у добрую дорогу давайте будем дожинать. Ой, соколе, соколе, перелети наша поль. Ой, дай же нам, Боже, эту нивку дожать, дай другую качать.
горелки принес. Выкать банец, выкать, приборился горел, а четвертого пива нас нема потомил, нас нева потомила, нам вечера не мил. Як я і абяцала, знаёмлю вас з гісторыяй вёскі Валаўскі Ельскага раёна. З канца 14 па першую чвэрць 17 стагоддзя тутэйшыя землі ўваходзілі ў склад Оўруцкага княства і Оўруцкага стараства. З пачатку 15 стагоддзя ўладарылі тут оўруцкія баяры: Ларыён Велаўскі, Давыд Велаўскі і яго сыны Булгак, Павел, Якаў Пакалеўскі, Андрэй Глаўко-Веласоўскі, Вальнянец. 20 красавіка 1538 года паводле прывілею вялікага князя Жагімонта Аўгуста траціну Валаўску атрымаў Мацей Угрыноўскі. Притискайте бабки, а теперь шапку робить. Это бабка. Это бабка. Жанчыночки, а давайте зробім апошні сноп, да моўчкі, каб карові на стойле не рыкалі. Да поставім яго, аддадзім гаспадару, да поставім яго на покуці каля абразоў. Бо гэты апошні сноп – гэта аберег. Ён будзе аберагаць маю сям'ю цэлы год. Мы яго паставім з гаспадаром на покуці. Жанчынкі, а цяпер трэба пакланіцца духу поля жніўнага, ды зрабіць бараду. Завіваем бараду бородушку, да на полі, ды на шырокам, да на ніве высокай, да на земле чорнопахатнай. Вейся, вейся, бородушка, ды сусек напаўняйся, каб на другі год тут добры ураджай нам сабраць. Жнеечки, сябровочки, тяжко было працаваць, тяжко было нівку жаць. Як былинка гнется, не ломается, так как у рабы Божьей Галины спинка гнулась, не ломалась во веки веков. Жанчынкі, а ўсё ж поле дажалі, а не покачаліся? Не Давайте попросим, каб наши спинки не болели, да покачаемся по Нилце. Давайте покачаемся. Давайте. Нилка, Нилушка, отдай мою силушку. Тебе же лежать, а мне ж треба еще працавать. Нилка, Нилушка, дай мне силушку и на зимушку. Ну давай, покатайся. Побачим. Давай силушку. Нивка, Нивушка, дай мне силушку и на зимушку. Ты все написала. Да рэчы, пра даўнішні абрад дажынкі распавяла некалі жыхарка Ельскага раёна Людміла Фёдоровна Глухатаренко. Дык вось, калі заканчвалі жніво, ставілі бабы апошні снапок, клалі хлеб, хадзілі кругам ды прыгаворвалі: «Зямелька, ты дала мне хлеба, і я табе дам». Пасля хлеб закопвалі і назіралі, калі мурашкі ў гэтым месцы з'явяцца, то на наступны год добра ўродзіць жыта. А вось наколькі плённа ідзе праца ў студыі гуказапісу, мы зараз з вамі і паглядзім. У тебя все хорошо? Тебя все слышно? Мне отлично. В хорошем настроении с самого начала. Витя, давай еще раз первый куплет с самого начала в более приподнятом, хорошем настроении. Дякую тебе, серпок,
что ты зберог мою ручку от першего снопа и до опошняга. А зараз, жанчынки, давайте будем грузить эти наши пригожие снопы до навоз. Берем с собой. Зеленая вишня с-под короня вышла. Не дай мне, мамко, где я не привычна. Не дай мне, мамко, где я не привычна. Як вийду на гору, та й грену на волю, вари маці вечеру, дай на мою долю. Вари маці вечеру, дай на мою долю. У 18 стагоддзі Валаўск, як вёска Мазырскага павету Менскага ваяводства, знаходзіўся ў валоданні езуітаў. Пазней перайшоў у дзяржаўны скарб. 17 жніўня 1904 года маёнтак Валаўск набыла баранесса Крудер-Струва, якая жыла ў Пецярбургу, і хутчэй за ўсё свае ўладанні так і не наведала. Старажылы ўзгадвалі, што будынкі месціліся сярод садоў з прыгожымі алеямі і глыбокімі сажалкамі. Отчиняй, господар, свой двор, бо вязём увесь жніўны збор. А вось табе і гэты снапочак, які мы нажалі. Ой, нажалі, навязали копачек, як на небе зорачак. Справ же нам, господар, дожиночки, бо мы стратили все свои силочки. Отчини, господар, хатку, да упусти богиню матку. Забі нам, господар, барана, забі нам свої гузки, не пошкодуйте лук. Ох, не пошкодовал. Сажай нас от столы дубовые, да наливай нам чарки медовые. Зови музыков наших, запрошай, ты условляй нас богатый урожай. Дякую вам, дороженькі жанчинки, за допомогу. А зараз я вас запрошаю до стола покаштовать свеженький урожай и огороднины, и хлеба. Занеси сноп, поставь его под образами, потому что это оберег нашей семьи, нашей господарки. А потом этим стопом мы засеем новый урожай на следующий год. Давай, Володя, иди неси, Володя. Пойшов. Ось гэты сноп нового урожаю я ставлю на покуть, каб в наступным годзе быў яшчэ лепшы урожай. Вяртаемся з Валаўска ў Мінск. Багата дзе быў абрад завівання барады. Невялікі лапік жыта пакідалі недажатым, ён і называўся барада.
Яе завівалі. Старэйшая сажнеяк, ці самая дбайная гаспадыня, заломвала каласы, абгарнуўшы руку фартухом. Голымі рукамі рабіць гэта забаранялася, бо голая рука – знак беднасці, і можна было наклікаць неўраджай на будучы год. Мы вернемся ў Ельскі раён пасля таго, як пацікаемся, якое аблічча набывае старажытная песня, дзякуючы гурту «Дыска-Вокс» и аранжировщику Олегу Левченко. Давай для закрепления еще один дубль. Выйду за ворот, да за хороший муж, за хороший муж, Давай сделаем бэк для куплета. Будем на эту год багато у нас не будем деток годовать, Вот Сергей. Я буду ждать. А тут я не рассказываю. Анна, несишь каравай! Ось! Ось каравай з нового урожаю! Ось гэта каравай з нового урожаю. Дякую вам, что вы ще й нам допомогли, і будемо вас зараз частовать. Ой, дякую. Будем частовать. Женщинки, выпивайте, частуйтесь и будем спевать. Музыкантики, коли ласка, заходьте до нас, до стола подходьте! Вот они наши мужики! У 1923 годзе ў Валаўску была адкрытая школа, якая месцілася ў наёмнай сялянскай хаце. А ў 30-е, падчас татальнай калектывізацыі, тут быў створаны калгас імя Варашылава. У тыя ж часы на колішняй мяжы з Польшай быў пабудаваны ўмацаваны рубеж – лінія Варашылава. У склад яе ўваходзілі жалезабетонныя ўмацаванні, доўгачасовыя абарончыя кропкі і сістэмы затаплення мясцовасці. По одной из версий, назва вёскі Валаўск паходзіць ад таго, што яна знаходзіцца на ўзвышшы, на ўзгорку, на валу. Сыграйте, музыкантики, полюшку.
хорошим мужем, жонка молодеет, да за хорошим мужем, жонка молодеет, за хорошим мужем, жонка молодеет, да за недобрым мужем зречанька марнеет, да за недобрым мужем зречанька марнеет. Цікава, што яшчэ на апошнім зжатым жыце варажылі. Напрыклад, цяжарныя жанчыны садзіліся на сноп і глядзелі, якое насякомае падпаўзе. Калі жук, то народзіцца хлопчык, калі мурашка, то дзяўчынка. Мы ж з вамі мусім паглядзець за працэсам нараджэння новага аблічча старой народнай песні, пасля чаго і вернемся на дажынкі. А ведь молодец, хорошо, давай сюда в студию поработаем теперь с гитарой. Артем, давай сейчас бридж. Травка зеленее, жонка молодеет. Супер, спасибо. Вось бадай усё, што мы меліся вам паказаць. Цяпер час слухаць, як загучыць песня «А ў полі бяроза», дзякуючы супольным намаганням аранжыроўшчыка Олега Леўчанкі і музыкам гурта «Дыскавокс». Я ж у сваю чаргу запрашаю вас на новую сустрэчу, якая адбудзецца роўна праз тыдзень. Завітвайце, буду чакаць. Да за недобрым мужем зличака марнее.